На телеканале «Беларусь-3» навіны культуры. Мае вам вітанні. Сёння 17 жніўня і мы падрыхтавалі багата цікавай і карыснай інфармацыі. Так што гэтым разам распавядзем, якімі рарытэтамі папоўнілася калекцыя палаца Пацёмкіна ў Крычаве. Наведаем адзіную рэстаўрацыйную майстэрню ў Перу. Дапаможам сарыентавацца ў праектах телеканала «Беларусь-3», а напрыканцы сустрэнемся з яшчэ адным фіналістам нацыянальнага адбору дзіцячага Еўрабачання 2018 Даніэлем Ястрэмскім. І гэта далёка не ўсё, што вас чакае ўжо зараз. Гарадскі фестываль «Класіка» ля ратушы ўжо больш за месяц кожную суботу радуе прыхільнікаў класічнай музыкі. Заўтра ўвечары з канцэртам выступіць Мінск фестываль оркестра. Гэты калектыў злучае лепшых беларускіх музыкаў, якія шмат гадоў жывуць і гастралююць за мяжой. Так што усе, хто апынецца ля ратушы, маюць унікальную магчымасць пачуць таленавітых выканаўцаў, чыёй ігрой часцей наталяюцца еўрапейцы, а не беларусы. У праграме бяруць удзел піяніст Цімур Саргіеня, скрипачы Лілія Умнова, Анастасія Карызна і Ігар Саланенка. Якімі цікавымі культурнымі падзеямі жыве сталіца, даведаемся сюжэта нашых калег. Зрабіць модныя селфі ў чаканні транспарту. Прыпынкі з вясёлымі фоташпалерамі з'явіліся ў сталіцы. Час чакання аўтобуса ці маршруткі зробіць больш разнастайным пошук удалага ракурсу для фота. Фон ёсць на любы густ, а для аматараў утульнасцей разнакаляровыя дываны. Адмысловыя фотазоны з'явіліся на праспекце Незалежнасці і пераможцаў ля Мінск-арэны. Галоўнае – не прапусціць свой аўтобус. 30 жніўня ўпершыню ў Мінску адбудзецца канцэрт гурта «Раса», узыходзячых зорак расійскай поп-сцэны. Дуэт маладой пары Віці і Дашы імкліва развіваецца, іх каханне сталася невычэрпнай крыніцай новых песень. Творы гурта – гэта энергічная гульня на полі актуальнага хаус-рэпа і танцавальнай музыкі, якая трымае на мэце заваяванне плейлістоў і чартаў. Палац Пацёмкіна ў Крычаве папоўніўся прадметамі антыкварыяту 19-20 стагоддзяў. Колішняя землячка, зараз жыхарка Страсбурга Валянціна Ягошкіна перадала ў дар музею 16 прадметаў. Сярод іх фаянсавы збанок для ранішняга туалета з блюдам ручной работы галандскага майстра, італьянская керамічная ваза ў стылі барока, старадаўні флакон для мужчынскіх духоў з Францыі і іншае. Усе экспанаты ўжо размесцілі ў экспазіцыі 5 інтэр'ерных залаў. Галоўная кінападзея Беларусі, міжнародны фестываль «Лістапад» адзначыць сёлета свой юбілей. Паказы фільмаў з краін былога сацыялістычнага лагера. Менавіта на гэтым рэгіёне робіць акцэнт канцэпцыя форуму, пройдуць з 2 па 9 лістапада ў Мінску. Зараз каманда юбілейнага 25-га фестывалю займаецца фарміраваннем конкурсных праграм, якое працягнецца да 9 верасня. Нагадаем, што ў лістападзе штогод бяруць удзел каля 150 фільмаў з больш чым 50 краін. Здаўна нашы продкі надавалі вялізным камяням магічнае сакральнае значэнне. 2 жніўня 2016 года традыцыя пакланення каменным крыжам, альбо, як яе яшчэ называюць, каменныя дзевачкі, была ўнесена ў спіс гісторыка-культурных каштоўнасцей Беларусі. Глядзіце праект «Жывая культура», які і занатоўвае нашу спадчыну. Заўтра о 10 гадзіне раніцы у эфіры телеканала «Беларусь-3». Людскога жытла на шляху няма. Дарога пролягае праз абсалютна густы, непралазны, вельмі доўгі лес. Асфальту няма, інтэрнэту няма, мабільнай сувязі няма. У такой сітуацыі хочаш не хочаш, а пакрысе пачынаеш верыць у цудадзейную магічную моц каменных ідалаў. Піяністка Тацяна Старченка запрашае 30 жніўня на канцэрт камернай музыкі ў малую залу імя Рыгора Шырмы. Салістка філармоніі Тацяна Старченка вядомая таксама як заснавальніца і мастацкі кіраўнік музычнай гасцёўні, праекты якой даўно заваявалі любоў і удзячнасць публікі. Яе праграмы заўсёды унікальныя. У прыватнасці ў канцэрце «На зыходзе лета» прагучаць творы Моцарта, Шуберта, Шапена. Канал «Культура» беларускага радыё сумесна з Цэнтрам беларускай драматургіі абвясціў пераможцаў конкурсу «Беларускі радыётэатр» у 21 стагоддзі. Ім стала п'еса «Танец з рапіра» Ягора Конева. Трансляцыя аўдыётвора адбудзецца на канале «Культура». Пасля радыёспектакль папоўніць фонд беларускага радыё. Таксама высокую адзнаку журы атрымала п'еса Васіля Ткачова «Мелодыя глінянай скрыпкі». Ёй прысуджаны спецыяльны дыплом радыёконкурсу.
У кастрычніку выйдзе ў свет 4-й апошні том вялікага гістарычнага атласа Беларусі. Гэта першы унікальны і найбольш поўны навукова-даведачны картаграфічны твор, што адлюстроўвае мінулае нашай краіны. У аснову перыядызацыі выдання пакладзены лёсавызначальныя этапы этнагенезісу беларусаў, іх шляхі да стварэння самастойнай дзяржавы. Апошні том адсочвае перыяд ад лютаўскай рэвалюцыі да нашых дзён. Даты выхаду першага і заключнага тома вялікага гістарычнага атласа Беларусі раздзяляюць амаль 10 гадоў. На чарзе па традыцыі заўважныя паведамленні замежжа. Адзіная ў Перу рэстаўрацыйная майстэрня аднаўляе каштоўныя творы мастацтва часоў каланіяльнай эпохі. Сярод іх статуі карціны са знакамітай царквы Сан-Себастьян, якая пацярпела ад пажару. Гэтая рэстаўрацыйная майстэрня ў Куска нагадвае аперацыйную. Людзі ў масках і белых халатах тут ратуюць жыцця. Іх пацыенты – бясцэнныя творы мастацтва часоў каланіяльнай эпохі. У майстэрні на кожны твор заводзяць справу, падобную на медыцынскую картку пацыента. Дакументы вывучае савет экспертаў, які вырашае, якім спосабам вяртаць рэліквію да жыцця. Аднаўляць шэдэўры дапамагаюць сучасныя тэхналогіі. Мы праводзім даследаванне з дапамогай рэнтгенаўскіх і ультрафіялетавых прамянёў. Тады выяўляецца паслядоўнасць нанясення фарбаў, бачны нават першы пласт. Потым за справу бяруцца мае калегі, аднаўляючы ўсё з нуля. Цэнтр рэстаўрацыі ў Куска адзіны ў Перу. Ён адкрыўся 15 гадоў таму. Тут працуюць больш за 50 спецыялістаў. З 2015 па 2017 гады яны аднавілі больш за 500 карцін, скульптур і керамічных вырабаў. Зараз спецыялісты адраджаюць карціны і статуі са знакамітай барочнай царквы Сан-Себастьян. 2 гады таму яна пацярпела ад наймацнейшага пажару. Шкоду ацанілі амаль у $2 мільёны. 10 жніўня ў вільнюсскім літаратурным музеі Пушкіна адкрылася часовая экспазіцыя «Якуб Колас і Вільня». А таксама быў прэзентаваны турыстычны маршрут літаратурнай павільніс «Якуб Колас і Маркучай», прымеркаваная да 95-годдзя выдання паэмы «Новая зямля». На выставе прадстаўлены матэрыялы з фондаў Дзяржаўнага літаратурна-мемарыяльнага музея Якуба Коласа, літаратурнага музея Пушкіна і з асабістага архівава старэйшага сына Коласа Данііла Канстанцінавіча Міцкевіча, якія знаёмяць наведвальнікаў з раннім перыядам творчасці паэта, яго стасункамі з літоўскімі пісьменнікамі, гісторыі каменскіх сям'і жонкі Якуба Коласа. Гэтая бутэлечка з маленства добра вядомая кожнаму. Першы памагаты пры драпінах, ранках і парэзах. І хаця ён маецца ў кожнай хатняй аптэчцы, трэць нашай планеты пакутае на дэфіцыт гэтага рэчыва. Сумесны праект Белтэлерадыёкампаніі Нацыянальнай акадэміі навук Беларусі «Навукаманія» развее ўсе міфы і распавядзе ўсю праўду пра ёд заўтра ў 12:40 на Беларусь-3. Заўтра ў Мінску адбудзецца канцэрт легендарнай дарк-вейк-фармацыі «Отто Дикс». За 14 гадоў існавання гурт зарэкамендаваў сябе як з'ява знакавая, унікальная для расійскай замежнай андэграўнднай сцэны. Дуэт Сергея Сліп, Слабодчыкава і Михаэля Драу прадставіць мінскім прыхільнікам праграму з новых песень і хітоў мінулага ў электронным выкананні і, натуральна, традыцыйнае акцёрскае шоу са зменай вобразаў і рэквізіту. У чэрвені ў летняй рэзідэнцыі легендарных радзівілаў прайшоў адзін з самых папулярных і маштабных культурных праектаў – вечары вялікага тэатра ў замку радзівілаў. У тым ліку была прадстаўлена і прэм'ера сёлетняга сезона опера П'етра Маскані «Сельскі гонар». І вось заўтра ўвечары вы можаце назіраць любоўнае жарсце. Тэлеканал «Беларусь-3» пакажа оперу «Сельскі гонар» у 23:20. E bicchiere scintillante come il riso dell'amante mite in fonte giubilo. Фестываль відэаблогераў «Відак» адбудзецца 15 верасня ў нашай сталіцы. Гэта мерапрыемства традыцыйна збірае разам самых папулярных прадстаўнікоў краіны ў YouTube. Фэст дорыць магчымасць паглыбіцца ў варункі відэаблогінга, асабіста сустрэць свайго куміра, зарадзіцца матывацыяй для ўласнай творчасці. Сёлета мерапрыемства пройдзе на папулярнай сярод моладзі вуліцы Кастрычніцкай.
Учора у філіяле Нацыянальнага гістарычнага музея дом-музей першага з'езда РСДРП адкрылася выстава «Дзве памяці адной вайны», падрыхтаваная сумесна з Народным саюзам Германіі па догляду за ваеннымі магіламі. Сёлета спаўняецца 100 гадоў з моманту заканчэння Першай сусветнай вайны. Беларусь на працягу 3 гадоў знаходзілася ў эпіцэнтры ваенных і палітычных падзей. На выставе наведвальнікі могуць пазнаёміцца з успамінамі сведак Першай сусветнай вайны, фотадакументамі, таксама творчымі працамі дзяцей з Беларусі і Германіі, прысвечанымі гістарычным падзеям і асобам першай паловы 20-го стагоддзя, філатэлістычнай калекцыі. Калі хочаш дасягнуць добрага выніку, зрабі ўсё сам. Такога меркавання прытрымліваецца 14-гадовы Даніэль Ястрэмскі. Юны вакаліст сам напісаў і словы, і музыку да свайго нумара, з якім 31 жніўня выступіць у фінале нацыянальнага адборачнага тура дзіцячага конкурса песні «Еўрабачанне 2018». Як ідзе падрыхтоўка да выступлення у нашай наступной размове. Привет, Даниэль. Мы поздравляем тебя с выходом в финал национального отборочного тура конкурса «Детское Евровидение 2018». Я знаю, что твой девиз «Если ты хочешь, чтобы все получилось хорошо, сделай это сам». Как это удается, все сделать самому? На самом деле я работаю не сам, а мне помогает очень большая наша команда. Все друг друга поддерживают, все друг друга любят. В эту команду входят хореографы, педагоги по вокалу, пиар-менеджеры, мои родители. Мы помогаем друг другу, и у нас все получается. Ты уже человек опытный, волнуешься ли перед выходом на сцену? Конкурсы дают мне очень много опыта, много новых знакомств. Я чувствую себя увереннее на сцене с каждым новым конкурсом. Например, в 2016 году я представил Беларусь на детской новой волне. Я познакомился с большим количеством ребят. Теперь они мои новые друзья, я с ними общаюсь. Например, Полина Богусевич. В прошлом году она стала победителем детского Евровидения. Я очень рад, что я с ней познакомился. Коль вы так дружите, наверное, я спросил, как победить в Евровидении? Да, я спрашивала советы, она мне рассказывала, как себя вести на сцене, переживать или не переживать. То есть она меня поддерживает. Знаю, что секреты не расскажешь, потому что конкуренты твои нас сейчас слушают. Давай тогда поговорим о них. Я видел всех конкурентов, все выступления конкурентов на самом отборе. Я считаю, что все конкуренты достойны победы в финале. И я желаю всем удачи, всем хорошего выступления 31 августа. Расскажи про песню «Тайм», с которой выступишь в финале. Мою песню написали такие люди, как Кирилл Гуд и Роман Колодко. Также я тоже принимал участие. Она и на русском языке, и на английском языке. Это сделано для того, чтобы иностранные слушатели понимали смысл песни так же, как и наши слушатели. Смысл песни понимает каждый человек по-разному, но я его понимаю так, что всегда надо идти вперед и использовать каждую секунду своего времени. Никогда не останавливаться на чем-то и всегда работать, переходить в какой-то новый этап своей жизни. И тогда время подскажет человеку все, что ему надо. Подготовка к финалу. Ты путешествуешь сейчас по Беларуси с промо-туром. Да, я стала единственным участником детского Евровидения и взрослого, который отправился по городам Беларуси. Это 12 крупных городов, 2 города в каждой области. Я там пою свою авторскую песню и еще несколько. Самым последним городом станет город Минск. Я выступлю в арт-пространстве «Песочница» 25 августа. Там я представлю свой клип, который мы снимали недавно, и свою песню. Период подготовки выпал как раз на летние каникулы, когда все дети купались, загорали. Не обидно вот заниматься подготовкой к конкурсу? К сожалению, это, да, такой, можно сказать, рабочий процесс лета. Но это единственный раз в жизни, когда ты можешь так поработать, и у тебя есть шанс попасть на детское Евровидение. И я рад, что этим летом я работаю. То, что Евровидение пройдет в этом году в Беларуси, в Минске, как ты думаешь, поможет твоему выступлению, если ты победишь, или наоборот будет сложнее? Я считаю, что это наоборот плюс, так как в Беларуси все свои, и будет намного большая поддержка будет, и как-то не так волнительно выступать у себя на родине. Спасибо, Даниэль, и победы тебе в финале конкурса. Спасибо вам большое. Это все, что мы меліся вам рассказать. Глядзіце навіны культуры не толькі на тэлеканале Беларусь-3, але і на нашым YouTube-канале. Разам з намі будьце ў курсе самых значных падзей. Да сустрэчы!